Беларусы, буду шчырым, трэці год ідзе паўнавартасная вайна ва ўкраіне. Ад яе вынікаў залежыць і лёс Беларусі. Ёсць тыя, хто ў гэтай барацьбе на перадавой аддаюць самае каштоўнае сваё жыццё. Але вы і так гэта ведаеце. Перад надыходзячым 2025 годам я жадаю запэўніць усіх беларусаў. У нас ёсць будучыня, у адрозненне ад будь-якіх дыктатараў. Наш час все адно надыдзе. І будзе краіна, якую мы ўсе так прагнем пабачыць. Краіна, у якой будзем жыць мы, нашы дзеці і нашыя нашчадкі. А пакуль беражыце свае сілы, не губляйце веры, не дайце ім сябе зламаць. Вы — наш надзейны тыл, на які мы разлічваем. Нягледзячы на тое, што хутка будзе ўжо 3 гады паўнамаштабнай вайны, вы далей нас падтрымліваеце. Мы ўдзячны вам за дапамогу. І мы асабліва ўдзячны тым з вас, хто вырашыў стаць у нашы шэрагі. Аднойчы мы вернемся, каб разам збудаваць сапраўдную краіну для жыцця. Беларусы,